Пам-пам-пам. Відзік. Гаворка пойдзе пра Кена Левіна і яго стваральніка серыі Bioshock і System Shock. Вось і Кен Левін, дарэчы, кандыдат для сябе на новы відос з серыі тваіх гейм-крэйтараў, гейм-дызайнераў. Bioshock для мяне это цёмны лес. Ты ж у System Shock гуляў. System Shock. Bioshock, як бы будзе складана гаварыць пра гэтага чалавека і не ўзгадваць нейкім чынам Bioshock. А Bioshock... Не гуляў ніколі ў Bioshock? Я першы гуляў... Стылістыка, яна мне не заходзіць і ўсё, не магу. Такі рэтра-футурызм, які мне нармальна ў Fallout зноў такі, а у Bioshock я не мой час, не люблю я гэты перыяд. Каранцей, Кен Левін зараз робіць гульню Judas, Юда, і зразумела, што гэта чымсьці будзе нагадваць Bioshock, таму што б не рабіў Кен, гэта заўсёды... Так, пытанне такое. Юдас, гэта ён пра Іуду ці ён пра яўрэяў? Ок, добра. Конечно, было б дзіўна, каб гульня б называлася пра яўрэяў. Карацей, напрыканцы сакавіка адбылася закрытая прэзентацыя, на якой журналістам далі 5 гадзін згуляць у Юдас. Вялікіх кавалкаў геймплея не паказалі, але некаторыя кадры патрапілі ў сеціва. Дзень гульні разгорнуцца, і дарэчы, Кена Левіна запрасілі на інтэрв'ю да IGN, дзе ён там амаль гадзіну расказваў пра тое, што ж будзе гэта за гульня, што яна сабой будзе уяўляць, як усё гэта будзе гуляцца. Дзень гульні разгорнецца на касмічным караблі памерам з горад пад назвай Mayflower. Зразумела ж, это той карабель, які прывёз каланістаў брытанскіх у паўночную Амерыку, калі я нічога не блытаю. Такая спасылка. Па сюжэце судна перавозіць апошніх людзей з зямлі на Праксіма Цэнтаўру, але пасля гэта судна пачало паступова разбурацца. У выніку гэтага ўсе насельнікі карабля апынуліся пад смяротнай пагрозай. Мы будзем гуляць за вось гэту дзяўчыну Юда, яе так і завуць Юда, хутчэй за ўсё Judas, але Юдас, я не ведаю як. Можа гэта сапраўды проста імя жаночае, Юда якое-нибудь. Зразумела, што гэта будзе нейкая спасылка на ўсё. Так проста яны бы гэта імя не ўзялі. Таму што усе насельнікі гэтага карабля, яны ў першую чаргу, на пачатку гульні будуць лічыць Юду здраднікам, і нібыта з-за яе гэта ўся катастрофа зараз і разварочваецца. Гэта пасажырка карабля. Для таго, каб выжыць у гэтым падарожжы, ёй давядзецца ўзаемадзейнічаць з лідарамі фракцый, якія ёсць на гэтым судне. Гэта 3 лідары фракцый, яны выступаюць толькі ў якасці галаграмы, таму што іх фізічныя целы ўжо знішчаны. Это вось такі шэрыф, Том, гэта Нефертіці, вось такая жанчына дзіўнаватая, і Хоуп, гэта маленькая дзяўчынка вось такога выгляду. Гэта ўсё галаграмы, з которымі мы будзем нейкім чынам узаемадзейнічаць. Гэта лідары фракцыі, ёсць 3 фракцыі, якія паміж сабой у варожых стасунках, але гэта не азначае, што яны заўсёды, калі там бачаць адзін аднаго, яны будуць ваяваць, забіваць, нейкім чынам узаемадзейнічаць паміж сабой. Гэта будуць не толькі бойкі, але таксама і нейкія больш дыпламатычныя адносіны. На гэта асабліва ўпіраў Левін, таму што па сутнасці Юдас гэта такая вялікая пясочніца, у якой гулец зможа, якую ты зможаш шмат разоў перагульваць, і на шмат якія моманты у гульне уздзейнічаць такім чынам, што увесь сюжэт гульні будзе ісці іншымі увесь сюжэт гульні будзе ісці ў іншых напрамках, зусім па-іншаму і не так, як гэта ішло да гэтага. Вось,
як я ўжо казаў, у Юдас будзе высокая рэгулябернасць. Гэта будзе адзіночны шутер у стылі біашока. У нас будуць нейкія магчымасці, якімі мы зможам карыстацца, нейкія незвычайныя скілы магічныя, і таксама мы зможам страляць. Гэта это нечакана. Так. У залежнасці ад таго, якую фракцыю выбірае гулец, якія рашэнні мы будзем прымаць па ходу прасоўвання па сюжэту, праходжанне будзе моцна змяняцца, уся гульня будзе доўжыцца не менш за 15 гадзін, ну вось цалкам адно праходжанне. Прынамсі, Левін сказаў, што яно будзе доўжыцца больш, чым Bioshock Infinite, а гэта, зразумела, што не менш, чым 15 гадзін. Зразумела, гэта будзе нейкая нелінейная гульня, нелінейнае праходжанне. Мы самі зможам выбіраць, куды ісці, што рабіць, з кім узаемадзейнічаць, таму што Mayflower гэта будзе такі адкрыты свет, нібыта вялікі горад, у якім шмат насельнікаў, шмат непісяў і шмат чаго адбываецца. Сам Кен Левін назваў структуру гульні сюжэтным канструктарам Лего, паказваючы на тое, што ўзаемадзеянне з адной фракцыяй будзе моцна ўплываць на адносіны з іншай. Бакі будуць варагаваць паміж сабой і ў тым ліку нападаць на гульца. Фракцыі на судне не проста слепа варагуюць адзін з адным, іх адносіны будуць куды больш складаныя. Я так разумею, што яны таксама змогуць нейкія там паміж сабой саюзы рабіць, і магчыма гэта будзе залежыць ад таго, як ты будзеш на іх уплываць і нейкім чынам можа захвочваць іх, дагаворвацца адзін з адным. Але канцовак у гульні прынамсі павінна быць хутчэй за ўсё нейкая незлічоная колькасць, што з гэтага атрымаецца, просто цяжка сабе ўявіць. Свет Юдас вельмі футурыстычны, у ім існуе тэхналогія рэпрынтингу. Так, дарэчы, чаго я не запусціў. Сядзіш, маўчыш. Я слухаю. Рэпрынтинг, то бок, калі мы паміраем, нас знову будуць на прынтары друкаваць з нас жывога новага гульца чалавека. Так, пасля смерці мы будзем вяртацца менавіта такім чынам у геймплей. Як я ўжо казаў, гульня будзе нагадваць Bioshock, шутер, розныя дадатковыя здольнасці, дзякуючы ушытаму ў нашу руку нейкаму там праводзячаму элементу. Ну, у прынцыпе, гэта і ўсё. Калі мы памятаеш, калі мы глядзелі ўпершыню... А што мы глядзелі? Ну, карацей, мы нейкі трэйлер бачылі. Трэйлер глядзелі, так. Я не памятаю, гэта было, можа, на PlayStation 5 нейкай там прэзентацыя. Прэзентацыя была дакладна, была нейкая вялікая з гульнямі, там мы першы раз убачылі. Можа быць, Xbox Game... Ну, карацей была нейкая прэзентацыя. Карацей, нейкая прэзентацыя дакладна была. Вось, мы тады бачылі гэтую вялікую колькасць экранаў, на якіх, здаецца, там штосьці ўвесь горад бачна, і там што з гэтым горадам адбываецца. І, здаецца, па працягласці не зусім вялікая гульня, усяго 15 гадзін, прыкладна, адно праходжанне. Але з усяго таго, што расказваў Левін, вынікае, што гэта будзе... Ой, ну нешта вельмі... next-генавая ў сэнсе не графона, не ў сэнсе там нейкіх фізічных мадэляў, а менавіта у сэнсе рэгулябельнасці, узаемадзеяння з персанажамі, так, і з усімі гэтымі фракцыямі. Мы ўжо шмат чаго такога бачылі даўным-даўно, яшчэ з часоў Fallout'аў, калі ў цябе ёсць адна фракцыя, другая фракцыя, адна цябе ненавідзіць, другая там з табой палюе, на трэцюю ты працуеш. Вось, але Левін сцвярджае, што цяперака гэта выйдзе на нейкі новы неверагодны ўзровень. Пытанне толькі ў тым, як гэта ўсё будзе па выніку працаваць, таму што, як мне падаецца, адтэсціраваць вось гэтыя мірыяды магчымых шляхоў і таго, як будзе разгортвацца гісторыя, у залежнасці ад нейкіх нават, здаецца, невялікіх рашэнняў, якія ты прымаеш, даволі складана, і я не ўпэўнены, што гэта ў каманды распрацоўкі атрымаецца, таму што каманда распрацоўкі даволі невялікая. У свой час Левіну проста выдзелілі там 10-20 чалавек, сказалі, вось вам бюджэт, рабі, што проста захочаш, рабі
next big thing, чтоб каб усіх... Можаш бульбу выращиваць за офісам, ну як бы рабіш што хочаш. Карацей, яму далі грошы на яго уяўленне, на гульню яго мары, і вось гэта гульня яго мары ўжо зусім побач з намі знаходзіцца. Яшчэ прыкладна год таму галоўныя людзі з Take-Two, здаецца, так, гэта здаецца пад Take-Two ўсё ж такі гульня знаходзіцца, таму што Левін з імі з часоў Баешоку працуе. Казалі, што да красавіка 2025 года выйдзе 87 гульняў з-пад крыла Take-Two, у тым ліку і Юдас. Калі з тых часоў нічога не змянілася, а калі ўзяць пад увагу, што гульню пачалі прамоўціць, яе пачалі паказваць, нейкія трэйлеры, нейкія інтэрв'ю з самім распрацоўшчыкам галоўным, гейм-дызайнерам, то хутчэй за ўсё мы ўжо дзесьці зусім блізка і могуць спраўдзіцца тыя абяцанні аб тым, што гульня выйдзе цягам гэтага года да красавіка 2025. Гэта прыкладна ўсё, што я пра яе і хацеў расказаць сёння ў візіку. Ну, я тебе скажу, што выглядае яна як Біашок наступная. Усё, ну, тыпу, ўсё, што я бачу, гэта я бачу Біашок. Ва ўсім я просто бачу Біашок. Нібыта гэта нешта дрэннае. Я просто скажу, што гэта наступны Біашок. Ён можа выдумляць назвы колькі хоча, гаварыць, што гэта новая гульня, але ты глядзіш і разумееш, што гэта просто чарговая частка Біашок. Ну, ён казаў, што яны не будуць звязаныя. Не, так яны не звязаны. Не, яны не звязаны. Гэта просто ёсць... Я нічога не хочу сказаць, просто ёсць нейкія такія майстры, якія, што бы яны не рабілі, яны ўсё роўна робяць, ну, як бы... Тое, што ў іх топ... Ну, не хочу просто нічога сказаць не кепскага. Не, ён зрабіў у свой час вельмі добрую гульню, я ж ніякіх пытанняў да Біашок не маю. Яна такая разнастайная, сюжэтная, цікавая, і стылістычная, хоць і мне стылістыка не падабаецца, гэта ж не азначае нічога, таму што яна падабаецца мільёнам іншых геймераў. Але просто я думаю, што ёсць такая праблема ў мастакоў, калі яны, ведаеш, крыху правальваюцца ў тое, што яны зрабілі, і яны могуць зрабіць яшчэ лепей, але яны не змогуць зрабіць іншае. Тыпу, яны ўсё роўна ўжо... Глыбока. Я магу, у прынцыпе, так. Вось, таму ён можа хоць это сама круціцца, выкручвацца, але ўсё роўна, як бы, мне падаецца, што ўсё роўна ў яго атрымаецца новы Біашок. Просто з іншай гісторыі, новымі героямі.